Былы ваенны лётчык Міхал Фішер кажа, што гэта можа быць папярэджанне ў адносінах так званай кааліцыі ахвочых. Гэта значыць дзяржаваў, якія гатовыя выслаць свае войскі ва ўкраіну ў рамках міратворчай місіі. Польшча не адпраўляе войска ва ўкраіну, але яна ўдзельнічае ў кааліцыі, выступаючы ў якасці лагістычнага цэнтра. А ў Расіі заканчваецца час, яна занадта доўга ваюе ва ўкраіне, і ў яе заканчваюцца рэсурсы, расійская эканоміка прыходзіць у заняпад. Пры гэтым Украіна не збіраецца здавацца, таму расіяне імкнуцца прымусіць іншыя дзяржавы не дапамагаць Украіне. Калі няма іншага выйсця, іх трэба запалохаць, каб жыхары пачалі пратэставаць супраць дапамогі, каб урады дэмакратычных краін паддаліся гэтаму сацыяльнаму ціску. Расійская прапаганда ў Польшчы даволі эфектыўная, яна распаўсюджвае антыукраінскія фейкі. На жаль, на некаторых гэта дзейнічае. На шчасце, польскі ўрад цалкам разумее пагрозу. Важна памятаць, што ў міжнародных адносінах няма сантыментаў. Кожны ўрад у кожнай краіне наймаецца сваімі грамадзянамі для дасягнення іх уласных інтарэсаў, а не замежных. У інтарэсах Польшчы дапамагаць Украіне. Пакуль яна ваюе, расіяне не пачнуць паўнамаштабнай вайны супраць іншых дзяржаў. Але я бачу значна большую небяспеку, калі падчас наступных выбараў у Польшчы да ўлады прыйдуць цынічныя папулісты.